чинить суди. Ти святий пан Бог один, той, що чинить суди. Ти святий пан Бог один, той, що чинить суди. Ти святий пан Бог один, той, що чинить суди. Отче мой, такий близький до бедных, только Тебе мы маем унение. Твое вечное и святое имя, нехай святится и нам благословляет. Приди же Твое владарство спокою, Божие, хай будет всем панование. Нехай его небе, так и на земле будет Твоя непомыльная воля. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Отче мой, такий близкий до бедных, только Тебе мы маем унение. Твое вечное и святое имя, нехай светится и нам благословляет. Приди же Твое владарство спокой, Божие, хай будет всем панование. Нехай як у небе, так и на земле будет Твоя непомыльная воля. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той, что чинит суды. Ты святый пан Бог один, и той,
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, радостно вас вітаць гэтым ужо летнім днем 7 чэрвеня. У нас вось першая нядзеля лета, і Бог збірае нас разам, бо Слова Божие не мае водпуску, не мае адпачынку, і оно шукае нашых сэрцаў, прагне трапіць, падобна як сёння Христос трапіў у сэрца аднаго чалавека, пра якога мы пачуем у Евангелі. Вельмі радасна вас вітаць, вас бачыць. Дзякуем Богу, што дазволіў нам разам зноў сабрацца ў нашым касцёле, каб праслаўляць Яго, каб аддаць Яму належную хвалу, пашану, каб дазволіць таксама Богу сябе дарыць. Сёння ў нашым касцёле вітаем ксяндза Артура Ляшнеўскага, недавно прайшоў міма. Вось пробашча Жупранскага. Сёння ён прапаведуе ў нашым касцёле Божае Слова, таксама атулім яго нашай малітвай. Я ж гэтую святую імшу цэлебрую за ўсіх вас, за нашых парафіянаў, каб і гэты час летні быў для нас такім асаблівым перажыццём, калі мы яшчэ больш наблізімся да Хрыста. На пачатку гэтай святой літургіі перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу. А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Теле великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які бяреш на себе грахи свету, змилуйся над нами, які бяреш на себе грахи свету, прими моление наше, які сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся.
Усемагутны Божа, крыніца ўсялякага добра, выслухай наши покорныя просьбы. Освяти наш розум, каб мы познали тое, што праведна, і з Твоёю дапамогаю гэта выконвалі. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Осии. Познаем же и будем имкнуться познавать Пана. Прийсце Яго пэўнае, як надыход світання. І Он прыйдзе до нас, як ливень, як вясновы дождь, які напоіць зямлю. Што ж зрабіць мне табе, Эфраим? Што ж зрабіць мне табе, Юда? Милосердность вашая, нібы ранішні туман, і роса, што хутка знікае. Таму я удараў іх пророкамі, таму я забіваў іх словамі вуснаў маіх, таму суд мой з'ясняе, як світанне, бо милосерднасці хачу, а не ахвяры, пазнання Бога, а не ўсе спалення. Гэта Слово Божие. Беззаганному поводинах я открою Божие избавление. Беззаганному поводинах я открою Божие избавление. Промовил Пан Бог над богами, и покликал землю от усходу до заходу солнца. Не буду докарать тебе за твои ахвяры, твои все спаления завжди передо мною. Беззаганному поводинах я открою Божие избавление. Коли б я был голодный, не сказал бы тебе, бо сусвет мой и все, что яго наполняет. Тієм я мясо волов, або ті п'ю козлиную кров. Беззаганному поводинах я открою Божие избавление. Принось Богу ахвяру подяки и виконуй свои обяцання найвищейшому. Клич мяне у день доли, я уратую тебя, а ты меня прославишь. Беззаганному поводинах я открою Божие избавление. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, Абрагам, насуперак надзеі, поверыў з надзеяй, што стане айцом многіх народаў паводле сказанага. Такое вялікае будзе потомство твоё. І не аслаб у веры, хоць лічыў сваё амаль 100-гадовае цела ўжо змярцвелым, і ў лонне Сары змярцвелым. Не сумняваўся праз нявер'е ў абяцаннях Божых,
але ўмацаваўся ў веры, аддаючы хвалу Богу і будучы цалкам упэўненым, што Бог мае моц выканаць абяцанае. Таму гэта і залічана яму як праведнасць. Не толькі дзеля яго аднаго напісана, што залічана яму, але таксама дзеля нас, бо залічыцца і нам, якія верым у таго, хто ўваскрасіў з мёртвых Езуса, Пана нашага, які быў выданы за грахі нашыя і ўваскрэшаны дзеля апраўдання нашага. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан намастив мене обвящать добрую новину убогим, послал меня обвящать вызволение полонным. Аллилуйя! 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 Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. Слава Тобі, Пане. У той час, калі Езус адыходзіў з Кафарнаума, убачыў чалавека, які сядзеў на мытні, якога звалі Матвей, і сказаў яму: «Ідзі за мною». Той устаў і пайшоў за ім. Калі Езус быў за сталом у доме, многія мытнікі і грэшнікі прыйшлі і занялі месца за сталом з ім і вучнямі ягонымі. Убачыўшы гэта, фарысеі казалі вучням яго: «Чаму настаўнік ваш есць з мытнікамі і грэшнікамі?» Ён жа, пачуўшы гэта, сказаў ім: «Нездаровым патрэбны лекар, але хворым. Пайдзіце, навучыцеся, што значыць: міласэрнасці хачу, а не ахвяры. Бо я прыйшоў заклікаць не праведнікаў, а грэшнікаў». Гэта слова Пана. Сядайце. Вітаю вас, дарагія браты і сёстры. Як вы ўжо пачулі, мяне завуць ксёндз Артур Ляшнеўскі. Вось, я салезіянін, таксама законнік, асоба кансакраваная. Ну і я прыехаў, як вы чулі, да вас з жупранаў. Хтосьці чуў калісьці пра жупраны? Ведаеце, дзе яны знаходзяцца? О, малайцы! Як у Гродна пытаўся, то ніхто не ведаў, дзе гэта ёсць. Жупраны – гэта прыгожая мясцовасць, якая знаходзіцца непадалёк Ашмянаў. І ў сэрцы жупранаў стаіць велічны прыгожы храм – касцёл святых апосталаў Пятра
і Паўла, які пабудаваў калісьці такі граф Адам Ігнат Гутенчапскі, які хацеў мець у сваёй мясцовасці, непадалёк, дзе быў таксама ягоны маёнтак, прыгожы касцёл. Ён тады сабраў людзей, кажа, давайте касцёл строіць у Жупранах. А людзі кажуць, у нас грошай няма. І тады Чапскі кажа, ну, я буду плаціць, там все, што надо, буду купляць, а з вас стройматэрыялы. А людзі кажуць, так а што мы тут прынясём? А Чапскі паглядзеў на жупранскія палі, а яны ўсе ў камянях усыпаныя. І кажа, каждый нехай прынясе камень вот такога памеру, вось такой там шырыней, і будзем складаць гэты касцёл з камянёў. Таму, калі вы глядзіце на каменныя сцены жупранскага касцёла, гэта такая рэліквія, гісторыя людзей. Бо кожны гэты камень быў як бы ахвяраваны вернікамі, каб з іх была складзеная гэтая прыгожая святыня. Наш касцёл у Жупранах у гэтым годзе будзе святкаваць юбілей 150 год з дня яго заснавання. Як гэта не дзіўна гучыць, таксама будзе такая урачыстасць, найважнейшая для будынка касцёла, яго кансекрацыя. Дзіўна, правда? Касцёлу 150 год, а яго не кансекравалі, не паспелі. Будавалі, пазней 39 год, вайна, савецкі час, і так гэта адлажылася, аж пакуль я не прыйшоў у Жупраны, понимаете? І ўжо рашыў, што хваціць чакаць, трэба касцёл кансекраваць. Я у Жупранах пробашчым, знаеце, сколькі ўжо? Цэлых 6 месяцаў. Вось. І за гэтыя 6 месяцаў мы з маёй парафіяй, трошкі так, паднялі ўсё вверх дном, рашылі зрабіць у касцёле капітальны ремонт. Пачынаючы ад сценаў, падлогі, агравання, электрычнасць, усё на свеце. Вось, людзі мои, конечно, баяліся, брыкаліся, казалі, нас мала, як мы будзем рабіць, а я кажу, людзі, вас ужо ў Жупранах болей не будзе. І калі мы зараз штосьці не зробім, то потом уже можа быць позна. Тым больш, што апошні ремонт у касцёле быў 50 год таму назад. Таму, кажу, самы час у юбілей, калі будзем кансекраваць наш касцёл, зрабіць вось гэтую прыгажосць, аднаўленне касцёла. Такім сэрцам касцёла нашага гэта цудадзейны абраз Божай Маці, які старэйшы за гэты касцёл на 2 стагоддзі. Гэты абраз быў ад пачатку каталіцкай супольнасці ў Жупранах, і ён вельмі унікальны для Беларусі. Гэта цудадзейны абраз Маці Божай Сямі Балеснай, дзе Панна Балесная паказвае сваё матчынае сэрца, у якое вонзаецца 7 кінжалаў, сімвал тых цяжкасцяў, выпрабаванняў, якія цярпела Марыя як маці са сваім сынам. Аб тым, што абраз цудадзейны, як у маёй парафіі кажуць, мощны ў нас абраз, мощны, свідзецельствуюць шматлікія вота падзячныя, каштоўныя, якія каля гэтага абраза завешаныя. Памятаю першы дзень рамонту, калі устанавливали рыштаванні ў касцёле. А касцёл у мяне высокі, ад падлогі да скляпення 19 метраў. І уявіце сабе, паставіць рыштаванні такія высокія. Я захожу ў касцёл і гляжу на гэтыя рыштаванні, і я понимаю, што яны мяне палохаюць. Я стаю як Давід перад Галіафам. І думаю, Божа, і як цяпер усё гэта паканаць? Але вы памятаеце з Бібліі, што Давід перамог Галіафа прашчою, якую былі накладзеныя камяні, правда? Вось, і Галіаф упаў. То я спадзяюся, што вы мне дапаможаце напоўніць маю прашчу, так? Каб я ўжо таксама гэты ремонт закончыў. І вельмі дзякую брату Владзіславу, майму дарагому сябру, што мяне запрасіў сёння да вас у парафію, каб тут падзяліцца з вамі словам, але таксама і папрасіць дапамогі для невялікай жупранскай
парафіі. Рыштаванні, хоць яны мяне, канешне, і палохаюць, калі яны ў маім касцёле, але калі бачу іх у іншых касцёлах, яны мяне радуюць. Знаеце чаму? Бо як я бачу ў касцёле рыштаванні, это значит, что в этом касцёле яшчэ кому-то что-то надо, и кто-то что-то робіць. І для мяне у касцёле рыштаванні гэта знак надзеі. Бо калі рыштаванні знімуцца, будзе аднаўленне, будзе прыгажосць, будзе штосьці новае. Памятаю, як на фэст Маці Божай Балеснай былі знятыя рыштаванні ў нашым касцёле, сцены былі зроблены, і людзі першы раз заходзілі ў касцёл і только ахалі. Бо гэта аднаўленне, яно такое вось прыгожае. Але каб яно атрымалася, каб яно здзейснілася, трэба прайсці праз балесны досвед рамонту. Сёння ў Евангеліі мы сустракаемся з вами з вельмі важнай асобай, з Мацвеем, і з яго гісторыяй рамонту, ягонага сэрца. І гэта вельмі прыгожая гісторыя, таму што Мацвей сам нам пра гэта распавядае. Ён вельмі змястоўна, але коратка, канкрэтна, як бы застаўляе той момант, калі яму захацелася паставіць рыштаванне ў сваім сэрцы і пачаць аднаўленне свайго жыцця з Хрыстом. І хоць гэты ўрывак Евангелія такі каротенькі, правда? Але мне здаецца, Мацвей заставіў нам пэўны такі рэцэпт. Што патрэбна для сапраўднага рамонту, аднаўлення сэрца Божага чалавека? Давайте з вами прыгледзімся на гэтыя важныя аспекты, якія да нас сёння прамаўляе Мацвей і яго досвед аднаўлення. Першы важны аспект, з якога распачынаецца аднаўленне Мацвея, гэта давер. Я ўвогуле не ведаю, як вы, калі чытаю вось гэтыя апавяданні ў Евангеліі, як Христос клікаў апосталаў, для мяне это ўсё так дзіўна, не? Ну, уявіце, мужики там сеткі палошчаць, рыбу патрошаць, раптам Христос, ідзі за мною, кінулі, ўсё пашлі. Тут Мацвей сядзіць, мае там кар'еру, мае заробатак, усё ў яго добра, ну, толькі людзі яго не любяць, ну, але на гэта можна закрыць вочы. І раптам Ісус, ідзі за мною, кідаецца ўсё і ідзецца за Христом. Вось мяне заўсёды здзіўляў гэты апостальскі давер да Езуса Хрыста. Яны да канца не панімалі, кім ёсць Езус, бо мы нават у Евангеліі чуем, што яны па-рознаму думалі, хто ён такі, нават самі апосталы да канца не панімалі, кім ёсць Езус. А дзесьці вось такая вось унутраная чуйка, да, у гэтых апосталаў падказвала, вот з ім будзе добра, вот з ім я ў бяспецы буду, яму я магу даверыцца. Момант нашага аднаўлення, ён залежыць, браты і сёстры, ад нашага даверу Богу. Бо мы вельмі часта нават сваё аднаўленне, навяртанне, сваю, прабачце, духоўную пракачку, да, мы хочам самі запланаваць. Усё так па полачкам раскласці, распрацаваць на 2-3 гады ўперад, каб як гэта будзе і гэтак далей. Але калі я па-сапраўднаму хачу стаць вучнем Хрыста, гэта немагчыма. Я павінен даверыцца і чакаць сюрпрызы ад Езуса Хрыста. Мяне будзе вельмі шмат чаго здзіўляць на гэтым шляху, мне будзе часамі вельмі цяжка на гэтым шляху, але я магу быць упэўнены, я ў бяспецы і я дайду да мэты. Моя маленькая айчына, это Воложынскі раён, да? Вось, і аднойчы помню, мне трэба было, зламаўся ровар, велосипед, вось, а трэба было там пайсці ў такую вёску, 5 кілометраў, не? Яна знаходзілася там за лесам, вось. І я знаю дарогу на гэтай вёскі, і яна абмінае кругом гэты лес. Я ж думаю, ну вот кавалак леса, тут дорога, там дорога ад Вішнева, ну все равно где-то там вокруг дороги, я там не заблужуся, пойду на прамкі. І вы знаете, пашоў на гэтыя прамкі, думаю, скарачу праз лес час, вось, у лесу нейкая багна, мокрыя ногі, парваная куртка, і ў 3 разы болей патраціў часу, понимаете? Вось мае напрамкі. Ужо пракладзена дарога,
Все ей ходят, але мне хотелось зрабіць штосьці по-своему. І ведаеце, вот у нашым хрысціянскім жыцці так бывае. Мы нібы ведаем дарогу. Вось, ну, ўсё ж у Бібліі прапісана. Касцёл нам яшчэ гэта ўсё пракаментировал, падкрэсліў найважнейшае. Ідзі, просто вот так вот жыві. Не, мы хочам трошки по-своему. І потом у багну улезем, у кувейце паваляемся. А найгорэй, што шматлікія, ідучы на гэтыя свае прасткі, могуць там і застацца. Не ўсе пазней будуць мець сілы і, увага, ахвоту выйсці на тую дарогу, вярнуцца назад. Таму вельмі важна, каб тая дарога, якую дае нам Христус, нашага аднаўлення, каб мы не шукалі нічого надзвычайнага, але яму даверыліся, былі падданыя. Езус Христус і яго маці Марыя аб'яўляюцца людзям у розныя крызісныя моманты, дзе ёсць нейкая праблема, вось там, праблема з малітвай, там, маліцеся, праблема з тым, што не ўшаноўваўся на свяцейшы сакрамент, аб'яўляецца святой Юліанне. Адно з апошніх аб'яўленняў, якое вельмі знакамітае, гэта аб'яўленне сястры Фаўстыні Кавальскай. І там пан Езус кажа пра крызіс, які вельмі моцна яго турбуе. У чым заключаецца гэты крызіс? У недаверы. Христос просіць пра сястру Фаўсціну. Я хачу, каб мои дзеці мне давяралі. Больш таго, ён просіць намаляваць гэтую ікону і кажа, на ёй трэба напісаць просто, вот як бы для нас, вот понимаете, як такі плакат зрабіць і ў касцёле павесіць. Дзеці, давярайце мне. Бо вы перасталі мне давяраць і праз гэта ходзіце, бадзяецеся невядома дзе. Спыніцеся, даверцеся мне, і ўсё пойдзе па майму плану. По доброму плану я вас усіх давяду да мэты. Таму першы знак і аспект аднаўлення – гэта наш давер. Той дарозе, якую даў нам Христус, каб прайсці праз гэты рамонт і сустрэцца з ім. Другі аспект, які сёння я бачу ў гэтым урыўку Евангелія адносна Мацвея, гэта тое, адкуль Христус яго забраў. Мацвей быў мытнікам. Это значит, ну, можно сказать, он таким был, знаете, бухгалтером, там, лічыў падаткі, плюсаваў, мінусаваў, яго галоўнае пакліканне было лічыць, и главное, каб потом еще сходилося, знаете, как бухгалтерии, все должно сойтися потом, да, все отчеты. Ось. У Мацвея таксама трэба было лічыць, у яго на столе ляжалі камушкі розных памераў, яны дапамагалі яму лічыць, прыбаўляць, адмаўляць і гэтак далей. В канцы трэба было перадаць гэта ўсё на Рым, частку аддаць для жаўнераў, якія яго ахранялі, бо так бы яго людзі пазабівалі бы там за тое, што ён падаткі збірае са свайго народу. І трэба было вось гэтыя цифры вылічаць, плюсаваць, і пан Езус як бы яго адтуль забірае. Ідзі за мной, ідзі адсюль. Як бы паказвае пэўную такую алегорыю, што вось гэтыя моманты бухгалтэрыі, яны не божыя. Я был у костёле в Воложине не так давно. Знаете Воложин, недалёка ж, правда? И там висит такі образ з левого боку, як уваходзіць у касцёл, вельмі дзіўны для мяне, ось. Ён відавочнее з тых, якія, ну, маляваліся калісьці даўней. Вось, там нема пана Езуса, Марыі, там такія алегорыі, сімвалы, знакі. Там нарисован вока і написано Бог усё бачыць. Нарисована вушка. І написано Бог усё чуе. Ручка у книжку записывая. Бог записывае ўсё. І потом еще рука, якая трымае вагу. Бог там за добрае ўзнагародзіць, за благое пакарае. Ну, это ўсё так показано, як бы жыццё чалавечае, так. З аднаго боку, гэта такая, ну, міні-катэхеза, такого стародавнего типу, але мне она вельмі не падабаецца. Я памятаю, мне таксама бабушка так вучыла, што боженька ўсё кнігу записывае там. Я ўсё время сабе уяўляў, вот я помру, и вот боженька будзе надо мной з этой книгой стоять и листать. Так, сколько у тебя страниц змарнаваных, сколько там наплюсовано, знаете, и мы так живем. Мы живем в нашем католицтве и собираем такие бонусы, и думаем, что вот, як их поскладываемся вместе, то у нас там выйдет какое-то вот путешествие в Володарство Божие, да?
Такі джекпот мы возьмем, не? Так не бывае у Пана Езуса. Ён сам гаворыць у Евангелии. Мы гэта чулі, гэтыя словы. Калі ён кажа, калі чалавек ўсё жыццё быў праведным, але напрыканец жыцця адвярнуўся ад Бога, будзе асуджаны. І наадварот, хто жыў у граху, але перад смерцю сваёй пакаяўся, будзе апраўданы. Это значит, что у Бога няма вось гэтай бухгалтерии, дзе ён складае вось добрае, мінусуе благое, пазней будзе вага, нас будуць неяк тут важыць, вось. Не, такога не будзе. Для Бога важна твоя вось зараз актуальная ситуация. Вот зараз ты хочаш з Богом быць, ты любіш Бога, гэта важна. Вось гэта для Бога важна. Я зараз не хочу, ведаеце, так, зменшыць вагу добрых учынкаў, якія мы робім. Не. Я толькі хочу сказаць, што яны маюць іншы сэнс. Мы не зарабляем сабе неба добрымі учынкамі, абсалютна. Мы зарабляем сабе неба тым, што мы тут на зямлі жывём у еднасці з Христом, і пазней просто будзе такі, знаете, прыжок. Хоп! І ўжо мы ў вечнасці з Нім, понимаете? Это як бы працяг у іншым вымярэнні. А добрыя учынкі – гэта такі нармальная, спантанічная рэакцыя чалавека, які жыве ў еднасці з Богом. Не, я сабе не уяўляю чалавека, які любіць Бога, шукае з ім кантакту, і каб ён сядзеў адзін, нічога не рабіў, нідзе не служыў, толькі сам сабе, знаете, як устрица ў этой ракушке. Такого не бывае. Калі чалавек адкрыты на Бога, калі шукае яго, калі мае з ім контакт, гэта нармальна, што ён робіць добрыя ўчынкі, але ён іх робіць не для нейкіх заслуг там, не для таго, каб там бонусы засчыталі. Только гэта нармальная рэакцыя чалавека, які шчаслівы быць з Христом. Таму вельмі важна, каб мы таксама вось трошкі палячылі нашу каталіцкую ментальнасць. Не думайце, што тое, што вы адмовіце больш ружанцаў, чи больш прыйдзеце ў касцёл, гэта будзе нейкімі пунктамі там, да, важнымі. Или што прапусціце імшу, то у вас, у вас там уже адмінусавал там Міхал Арханёл или хто там, да? Не, ты зараз хочаш быць з Богом, вось гэта важна. Толькі твоя ахвота быць з Богом павінна быць звязана з канкрэтнымі дзеяннямі. На словах вы можете говорить, что вы Бога любите сколько хочете, но это все пустота. Учынкі, ваша пастава, ваши выборы. Гэта кажа аб тым, ці любіце вы Христа і ці хочаце ісці за ім. А ўжо тое, што будзе выхадзіць з вас, добро, служэнне, міласэрнасць, гэта плады. А Христос сказаў, па пладах будуць распазнаны яго вучні. Апошні такі аспект, які для мяне вельмі моцна гучыць у гэтым Евангеліі, я яго так бачу, так? Гэта вочы Христа. Ведаеце, вот тут написано про, сам Матвей піша про сустрэчу Христа і той момент, калі ён быў на працы. Ён навяртаецца, ідзе за Христом, кідае ўсё, але там няма пісання, што Христос прыйшоў так ось так, ну, і такую вот проповедь толкнуў, такую вот, что вот Матвей просто, ну все, я должен покаяться. Не было такого. Не было так, як, напрыклад, у іншых там, так, што у Матвея, напрыклад, рука была адсохшая. Христос дакрануўся, все, цуд, я веру, я пойду за тобой, Иисус. Тоже такого не было. Быў момант, што Христос прыйшоў, што ён паглядзеў на Матвея, Матвей, вядома, паглядзеў на яго, і ўсё. І пашла гэта энергія, так? І ўсё, і чалавек просто кідае ўсё, што было з ім, каб ісці за Христом, вочы Христа. Я вельмі люблю мастацтва, вельмі люблю розных мастакоў, касцёльнае мастацтва люблю. І адзін з маіх такіх любімых мастакоў – гэта Караваджо. Чулі пра яго? Ой, гэта вельмі прыгожыя, скажем, абразы. Это скандальны мастак вельмі сваёй эпохі, але так, як ён маляваў абразы, большасць – это біблійныя сюжэты, это просто цуд. Ён гуляў са светам. У яго заўсёды цёмны фон, і вось главныя героі як бы ненатуральна, але так як бы вось чароўна падсветлены.
І вядома, што сюжэт навяртання Мацвея гэта вельмі папулярны для мастакоў біблійны сюжэт. І Караваджо таксама намаляваў гэтую сцэну цудоўна. Уявіце сабе, гэта такое гарызантальнае вялікае палатно, цёмны пакой, высока акенка прыадкрытая, пад ім стаіць Хрыстус, тут стол, сядзіць Мацвей, ну яшчэ 4 асобы. І ўсе гэтыя асобы глядзяць на розныя рэчы. Адна глядзіць на нейкі дакумент, які запаўняе, другая глядзіць на грошы, падлічвае, трэцяя глядзіць на недовольных жыдоў, якія прыйшлі складаць, чацвёртая глядзіць на стражніка, які стаіць, і толькі 2 асобы глядзяць адзін на аднаго – Jesús і Мацвей. І Караваджо з'яднаў вось гэты позірк, ведаеце з чым? З промнем свету, які ідзе з гэтага акна. Ён яго зрабіў так, як быццам ён праходзіць праз Хрыста і асвятляе твар Мацвея. Гэта фенаменальна. Гэта так біблійна і прыгожа. Сустрэць вочы Хрыста, якія цябе асвятлілі ўсё тваё жыццё. Таму вось такім найважнейшым, мне здаецца, інгрэдыентам рэцэпту аднаўлення, ремонту, браты і сёстры, гэта так зараз такая вось рада ад ксяндза Артура – глядзець на Хрыста. Калі мы глядзім на Хрыста, мы называем гэта адарацыя. І гэта вельмі важны момант. Христос, пачынаючы ўжо ад пачаткаў сярэднявечча, аб'яўляецца розным святым, не ведаю чаму, але гэта заўсёды жанчыны. Святая Маргарыта, святая Юліяна Карліонская, святая Маргарыта, Лякох сястра Фаўстына. І ўсім ён сцвярджае і кажа, што вельмі важна гэта адарацыя, чуванне пры эўхарыстычным Хрысце. Як бы паказваецца і кожны раз, бо людзі не панімаюць хіба што, то кожны раз у гэтых аб'яўленнях нанова гэта падкрэсліваецца. Вось гэты момант, калі мы глядзім на Бога, ён дапамагае нам асвятляцца. Набірацца адвагі, каб як Мацвей кінуць усё, што не Божае, і сказаць: я іду за табою. Гэта тое, што дапамагае мне добра разумець палітыку Бога, якая не гуляецца са мною ў лічбы, але што гэта міласэрнасць, якая даецца дарма, калі ты хочаш у гэтай міласэрнасці жыць. Вочы Езуса Хрыста даюць надзею. Таму, дарагія вернікі, захвочваю вас усім сваім сэрцам. Глядзіце на Хрыста часта. Ці гэта калі ксёндз трымае яго ў руках падчас імшы, ці гэта падчас эўхарыстычных набажэнстваў, ці прыходзіш у гэты касцёл, глядзіце на яго праз дзверкі гэтага табернакульма. Гэты момант, калі мы ціха, без гэтага бубнення пастаяннага, без усіх гэтых набажэнств, яны важныя, але ўмейце адараваць і глядзець на Хрыста ў цішы. Калі мы навучымся глядзець на Хрыста, то мы будзем як Мацвей, асветленыя і адноўленыя. Амен. Як адказ на Божае Слово, вызнаем наш давер, нашу веру Богу. Веру ў адзінага Бога. Айца ўсімога. Неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз
Наш лёс знаходзіцца ў Божых руках. Узнясём да Яго нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за людзей нашай айчыны, каб клопат аб зямных дабротах не перашкодзіў ім у пошуку духоўных каштоўнасцяў. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая выбірае сваю жыццёвую дарогу, каб яна здолела распазнаць і выканаць Божую волю. Цябе просім. Молімся аб здароўі і Божым бласлаўленні апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны і Паўла. Цябе просім. Памолімся за жупранскую парафію, за ксяндза Артура, каб, калі гэта згодна з воляй Божай, усе гэтыя справы ў хуткім часе маглі завяршыцца і гэты ремонт быў на хвалу Божую. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, асабліва за Іосіфа, просячы для іх Божай міласэрнасці і радасці прабывання ў небе. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы, прымаючы Хрыста ў Еўхарыстыі, з надзеяй чакалі сустрэчы з ім у небе. Цябе просім. Божа, Ты бачыш нашу бездапаможнасць і слабасць. Дай нам сваю дапамогу і напоўні нас сваім духам, каб толькі Ты быў адзінай нашай мэтай і імкненнем. Праз Хрыста, Пана нашага. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, увер излучи нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, увер излучи нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, увер излучи нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, увер излучи нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, увер излучи нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, увер излучи нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, увер излучи нас. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Боже наш Ойча, глянь ласкава на наше служэнне. Прымі дары, якія мы Табе складаем, і ўмацуй нас у любові. Праз Хрыста, Пана нашага. Аминь.
Пан з вами. Угору серці. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе браннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста.
Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас супокоем. Вось Езус Христус, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа. Пан цвярдыня моя і маё прыстанішча, збаўца мой Бог, моя дапамога.
помираю, Тебе воскресаю. Тебе, Пане, я живу, Тебе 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 помираю, Тебе воскресаю. Молимся. Милосердный Божа, нехай гаючая ласка Евхаристии вызволить нас от схильностяў да зла и вядзе на шлях цнотаў праз Христа Пана нашага. Не хочется вас отпускать, але яшчэ послухайте, калі ласка, парафіяльныя аб'явы, постараюся коротенько сказать, хотя троху их ёсць. Перадусім, канешне, вам падзяка за прысутнасць, за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуем усім, хто прыбіраў касцёл на мінулым тыдні, таксама мужчынам, якія прыйшлі
паставіць леса, дапамаглі разабраць святочныя дэкарацыі і ўсім супольнасцям, якія рыхтавалі алтары на ўрачыстасць Божага цела. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. Ужо трывае месяц чэрвень, які асабліва прысвечаны найсвяцейшаму сэрцу Езуса. Гэта вельмі прыгожае, глыбокае набажэнства. Запрашаем перажываць яго разам кожны дзень у 17:30. Сёння, пасля вячэрняй святой імшы, будзе адарацыя, пра тое, што казаў ксёндз Артур, што будзе магчымасць проста паглядзець на Езуса і дазволіць таксама яму паглядзець на сябе. Сардэчна запрашаем. Яна звычайна трывае да 8 гадзіны. На гэтым тыдні адзначаем у чацвер 11 чэрвеня ўспамін святога Барнабы апостала, у пятніцу 12 чэрвеня урачыстасць найсвяцейшага сэрца Езуса. Расклад святых імшаў у гэты дзень у нас 7:15 і 18:00. У гэты дзень сваю адпустовую урачыстасць перажывае лебедзеўская парафія, таксама сцісла звязаная з нашай. І у Лебедзеве святыя імшы будуць о 9:00 і 18:00. Сардэчна запрашаем у гэты дзень наведаць нашых суседзяў і атрымаць адпуст. У суботу 13 чэрвеня ва ўсіх францішканскіх касцёлах свята святога Антонія Падуанскага, прэзбітара і доктара касцёла. Таксама ў гэтым годзе так супадае, што успамін безаганнага сэрца найсвяцейшай панны Марыі на гэты дзень прыпадае. І вось якраз на гэты ўспамін звычайна адбываецца фэст у Лешне, каля крынічкі, таксама каля Лебедзева. Таму Лебедзева святкуе 2 дні, і ў пятніцу, і ў суботу, у самім Лебедзева ў пятніцу, а ў суботу каля крынічкі у Лешна. А 12 гадзіне там будзе святая імша. Таксама сардэчна запрашаем наведаць. Летнія аб'явы ў мяне так не змяняюцца. Пілігрымка Маладзечна-Буцлаў пешая, усіх заахвочваем, хто можа вырушыць у гэты шлях з 29 чэрвеня па 3 ліпеня. Таксама ёсць просьба аб дапамозе. Вось з кожным тыднем іх будзе гэтых просьбаў павялічвацца. Ну, такія дзве сёння маю, калі хтосьці можа нейкімі прадуктамі харчавання з пілігрымамі падзяліцца, напрыклад, бульбачкай, тушонкай, крупамі, гарбаткай, закаткамі ці іншымі такімі рэчамі, то можна звяртацца да братоў у любы час. Ну, вядома, што нейкую агародніну ці нейкія рэчы такія, якія хутка псуюцца, лепш ужо перад самай пілігрымкай прынесці. І таксама да нашай пілігрымкі, як штогод, будуць далучацца людзі з розных мясцовасцяў, з розных куткоў Беларусі і таксама за яе межаў. Таму, калі ёсць ахвотныя гаспадары, каб прыняць пілігрымаў на адну ноч з нядзелі на панядзелак, з 28 на 29, то можна запісацца ў закрыстыі. Будзе таксама група, у гэтым годзе невялікая, саратаўскай дыяцэзіі, 2 парафіі католікаў прыедзе да нас, з айцом Раулем, з айцом Боска, якія ў мінулым годзе былі, каля 16 чалавек далучыцца. Ну, для іх трэба 2 начлегі. Яны ў суботу прыедуць, каб трошку перавесці дух пасля доўгай дарогі. Таму, калі ёсць гаспадары, якія могуць на 2 ночы прыняць, то калі будзеце запісвацца, можна паставіць зорачку або пазначыць гэта. Будзем вам вельмі ўдзячныя. Это вялікая дапамога для нашай пілігрымкі. Можна будзе паехаць у Буцлаў на аўтобусе, выезд у суботу 4 ліпеня, а 8 раніцы з паркоўкі каля гіпермаркета «Светафор», кошт 22 рублі, запіс у парафіяльнай краме. Інфармацыя для дзетак і бацькоў. З 6 па 11 ліпеня ў нашай парафіі пройдзе летнік з Францішкам, падобна як у мінулым годзе, для дзяцей ад 7 до 13 год. Дзеці будуць збірацца на тэрыторыі нашага касцёла ад 14:00 до 20:00 на працягу дня, на працягу тыдня. Ахвяра за ўдзел 60 рублёў. Запрашаем усіх жадаючых, колькасць месцаў абмежаваная. Пры браме касцёла будуць такія аніматары стаяць в аранжавых кашульках. Вось можна ў іх будзе сваіх дзетак на такі летнік запісаць. Яшчэ такая аб'ява, можа не столькі летняя, сколькі асенняя. Памятаеце, на Новы год я казаў, што мара ёсць, каб ўсё ж такі вырушыць з парафіянамі ў Асізі, на месца, дзе жыў і памёр святы Францішак. Лазім такую аўтобусную пілігрымку, я ўжо на мінулых тыднях аб'яўляў у супольнасцях. Частка людзей запісалася, яшчэ ёсць месцы, каб паехаць у Асізі
і наведаем таксама Рым з 17 па 28 верасня. Вось. Такая будзе пілігрымка. Кошт прыблізны каля 750 еўра. Падрабязная інфармацыя ў мяне, запісацца можна ў закрыстыі. Яшчэ раз хочу падзякаваць ксяндзу Артуру за прамоўленае слова, за тое, што сапраўды з'яўляецца сябрам нашай парафіі. Не толькі да нас прыязджае, што і нас запрашае, вот з братам Сергеем і братам Войтыкам праз тыдзень паедзем мы ў гэтыя жупраны, паглядзім, як там усё робіцца на цэлы тыдзень, будзем там місіі прапаведаваць. Я вот вельмі хочу папрасіць аб малітве, каб Дух Святы спадарожнічаў. Там у жупранах такія прапаведнікі, вось, ну, але можа і мы штосьці там скажам. Вось, таму буду вельмі ўдзячны за малітву. Таксама ксёндз Артур будзе праводзіць місіі ў Лебедзева у ліпені. Вось, таксама цэлы тыдзень. Таму мы так нашыя парафіі вельмі звязаны паміж сабой. Але сапраўды, хто быў у жупранах год таму і вот сёння прыедзе, то, канешне, я думаю, далікатна, мягка кажучы, здзівіцца, як это выглядае. Вось, но ксёндз Артур там ужо пры выхадзе з касцёла са сваёй прашчай стаіць, калі хтосьці чым можа, то можна падтрымаць. Дзякую вам яшчэ раз за вытрымку, за супольную малітву. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. С Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле. Толькі момант, Ты Божа вечнасць, понад часамі, перад усім. Мы был смяротны, Ты Бог спрадвечны, бясконцая ласка, жывая любоў. Славны, славны Пан Бог магутны, Ты агня, ахвяра за ўсім. Слава, моц, любовь, поклонение имени Твоим, имени Твоим. Мы помираем, Ты оживляешь, Иисус наш Спаситель, правда и